Шановныя сябры, 30 кастрычніка мы збяремся на другі кангрэс беларусаў, мэтай якога з'яўляецца паказаць, што мы разам, мы сіла, мы зможам дамагчыся рэалізацыі той мары, якая жыве ў кожным з нас. А уявіце, які велізарны будзе яе памер, калі мы ўсе разам, па крупінкам, аб'яднаем яе ў адно цэлае. Сёння мы пішам гісторыю, якая стане гісторыяй нацыі, беларускага народа. І мы павінны прыняць адказнасць за гэта. Я, беларус, Павел Латушка, прапаную, каб мы на кангрэсе абмеркавалі і акрэслілі галоўныя інструменты, якія прывядуць нас да агульнай аб'яднаўчай мэты новай Беларусі. На мой погляд, перадусім, гэта рэальнае адзінства. Мы таксама павінны ствараць інстытуты народнай улады, і кангрэс можа быць адным з важных крокаў да гэтага. Наступныя інструменты – гэта дасягненне міжнароднага непрызнання Лукашэнкі і яго ўрада, вызначэнне прававога статусу дыктатара і яго памагатых як злачынцаў, якія ўчынілі і працягваюць здзяйсняць злачынствы супраць беларускага народу і грамадзян іншых краін. Нам неабходна аб'яднацца ў рэальнай працы усім палітычным сілам і ініцыятывам па падрыхтоўцы усебеларускага страйку, пашыраць актыў беларусаў як унутры, так і за мяжой, выкарыстоўваючы платформу плана перамога і пашыраць формы мірнага пратэснага руху. Стратэгічна важна абмеркаваць, як супрацьстаяць пагрозе паглынання Беларусі Расіяй. Беларусь – гэта тая каштоўнасць, якая належыць кожнаму і ўсім нам. І Беларусь – гэта наша адказнасць. Кожны з нас сёння чытае сваю кнігу жыцця. І гэта кніга выдадзена ў адным экземпляры. І чытач адзін. Але калі мы збярэм гэтыя кнігі разам, у нас будзе самая багатая бібліятэка ў свеце. Кожны з нас можа ўнесці свае прапановы на бліжэйшы кангрэс, але акумулюючы ўсе нашы ідэі і прапановы на дзень правядзення кангрэса, нам нішто не перашкаджае ўжо сёння абмяркоўваць і выпрацоўваць сумесныя, аб'яднаўчыя рашэнні. Важна, каб на нашым кангрэсе былі агучаны і зацверджаны рэзалюцыяй стратэгічныя прапановы. Дзякую арганізатарам і запрашаю ўсіх беларусаў да ўдзелу. Жыве Беларусь!